Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрием Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос. Добрый вечар, паважаныя радыёслухачы. Як кожную пятніцу, 16 гадзіне сустракаемся разам на нашай праграме Кодекс канонічнага права. Фармат сённяшняй праграмы ўжо будзе трошкі адрознівацца ад звычайнага, таму што сёння ксяндза Александра з намі няма, і такім чынам я буду сам расказваць некаторыя пытанні, звязаныя з тэмай, якую мы цяпер абмяркоўваем. А нагадаю, што ў мінулай нашай перадачы мы пачалі размову аб духоўных асобах, то есть тых асобах, якія праз прыняцце сакраменту пасвячэння ўжо ў ступені дыякана асаблівым чынам прысвячаюць сябе Божай службе ў Христовым касцёле. І распачынаючы разважанне аб духоўных асобах, на пачатку мы казалі аб тым, што духоўныя асобы, канешне, беруцца з месяца, не прылятаюць з іншай планеты, не прыязджаюць за мяжы, хаця часамі такое здараецца, але павінны быць адпаведным чынам падрыхтаваныя. І казалі аб тым, што менавіта такой уласным правам і абавязкам касцёла з'яўляецца падрыхтоўка юнакоў або мужчын, якія, пачуўшы голас паклікання, хочуць пасвяціць сябе Божай службе, падрыхтоўка гэтых людзей да прыняцця сакраменту пасвячэння. І ў мінулай перадачы, нагадаю, мы таксама пачалі менавіта гаворку аб тым, што такая падрыхтоўка да прыняцця сакраменту пасвячэння адбываецца ў духоўных семінарыях. Больш канкрэтна ў вышэйшых духоўных семінарыях. Трошкі закранулі тэму таго, што фармацыя гэта не проста навучанне. Пабыць у семінарыі гэта не значыць проста навучацца ці там на універсітэце, ці ў нейкім папскім факультэце тэалагічным або нейкай іншай навучальнай установе, да якой семінарыя звычайна бывае, скажем так, прычэплена. Бо ўсё ж такі фармацыя ў семінарыі мае такія 4 нурты. Перадусім, это фармацыя інтэлектуальная, про якую мы кажам. Это вывучэнне дысцыплін філасафічных, дысцыплін тэалагічных, права, святога пісання, псіхалогіі, гісторыі і гэтак далей. Таксама фармацыя ўключае сябе фармацыю чалавечую, фармацыю душпастарскую, і, канешне, фармацыю духоўную. Вось усе гэтыя элементы фармацыі становяць адно цэлае. І малады чалавек, які рыхтуецца да прыняцця сакраменту пасвячэння, ён менавіта павінен адбыць усе гэтыя 4 этапы фармацыі. Ён павінен дарастаць, дазрэць як чалавек, як пастар, як духоўнік, як таксама павінна быць дазраванне і на інтэлектуальным узроўні. Таксама успомнілі аб тым, што ў семінарыях мінімум той, які павінен быць з, скажем так, улады, гэта улада знешняя, улада ўнутраная. Улада знешняя прадстаўлена рэктарам, які адказвае за усе, скажем так, знешнія справы кіравання семінарыі, пачынаючы ад укладання плана заняткаў, выканання такой своеасаблівай праграмы, якая называецца рацыё студыёрум, план падрыхтоўкі святароў. Таксама знаходзіць выкладчыку, які ў семінарыі будуць выкладаць, займаецца іншымі справамі, якіх, канешне, можа быць вельмі многа. І таму права прадугледжвае, што ў семінарыі з такіх кіраўнікоў ёсць таксама віцэ-рэктар, які адзін можа адказваць за дысцыпліну, другі можа адказваць за навучальны працэс. Таксама ў семінарыі ёсць тое, што называецца эканамічны дырэктар альбо пракуратар у некаторых семінарыях, чалавек, які займаецца забеспячэннем семінарыстаў, пачынаючы ад самага патрэбнага, ад забеспячэння ежай, прадуктамі харчавання, працы з кухняй, і заканчваючы правядзеннем нейкіх рамонтаў і іншых спраў, якія таксама павінны быць у семінарыі, бо семінарый арганізм жывы і пастаянна трэба нешта адбываецца. Ёсць такі чалавек, які займаецца і гэтымі справамі. Але кодекс гаворыць аб мінімуме, калі ўжо, напрыклад, маленькая семінарыя, там уже няма патрэбы, каб быў і рэктар, і 2 віцэ-рэктары, можа быць прэфект яшчэ такі выхаваўца, або і таксама эканамічны дырэктар. Гэта ўсё можа быць і ў адной асобе, хаця ў нашых семінарыях ёсць некалькі святароў, якія займаюцца гэтымі справамі. Але акрамя улады такой знешняй,
улада, якая ёсць па сутнасці ў кожнай навучальнай установе, у семінарыі таксама павінен быць, як права гаворыць, духоўны айцец. То есть прадстаўнік у пэўным сэнсе улады ва ўнутраных межах. Духоўны айцец, які можа быць спаведніком семінарыстаў. Вось, хаця мы зноў-такі казалі аб тым, што права дазваляе кожнаму семінарысту выбраць сабе спаведніка таксама і з-паза семінарыі. Вось, такая магчымасць павінна быць яму прадастаўлена, бо ўсё ж такі карыстанне сакраменту споведзі гэта справа вельмі паважная. Вось, таксама ёсць спаведнікі, прызначаныя ардынарыям у семінарыі, таксама ёсць духоўныя айцы, духоўныя кіраўнікі. Вось, гэта прадстаўнікі той, скажем, улады ва ўнутраных межах, вось, якой таксама не павінна не хапіць у семінарыі. Бо мы калі кажам, што семінарыст перад прыняццем сакраменту пасвячэння павінен прайсці таксама і духоўную эту фармацыю, канешне, гэта павінны рабіць адпаведныя асобы, ну і кодэкс захвоча, каб гэта быў менавіта духоўны айцец. Вось, і вельмі важна, каб вось гэтыя дзве сферы знешняга кіравання і сферы ўнутранага кіравання паміж сабой не перасякаліся. Таму нават права забараняе у духоўнага айца пытацца якога-небудзь меркавання аб семінарысце, напрыклад, калі яго можа трэба выдаліць, можа трэба ў нечым павучыць, можа нейкія іншыя заўвагі ёсць да семінарыста ад рэктара ці ад прэфекта семінарыі. Ніколі нельга пытацца меркавання ў духоўнага айца. Тут нават гаворка не можа ісці не аб тым, што будзе здраджана таямніца споведзі, проста духоўны айцец з'яўляецца той асобай, перад якім семінарыст адкрываецца як перад Богам. Вось, таму ўсё ж такі гэтыя справы, якія семінарыст даверыў духоўнаму айцу, яны не павінны ніколі быць вынесены на знешнія межы. Вось, поэтому такое размежаванне ёсць, поэтому яшчэ раз паўтаруся, кодэкс гаворыць, што павінен быць у семінары і рэктар, і духоўны айцец. Гэта мінімум гэтай дзве асобы. Але калі будзе больш, дзякуй Богу, значыць, больш семінарыстаў, значыць, ёсць патрабаванні, і ніхто без працы не застанецца. У мінулай перадачы мы таксама трошкі ўзгадалі, зараз больш дакладна скажу, што у кожнай дзяржаве, згодна з прадпісаннем кананічнага права, павінен існаваць так званы рацыё студыёрум, альбо план падрыхтоўкі святароў, вось, усталявляны канферэнцыяй біскупаў з захаваннем нормаў, выдадзеных вярхоўнай касцёльнай уладай і зацверджанай апостальскім пасадам. Вось, пры гэтым пры змене абставінаў гэты план павінен быць прыстасаваны да новых умоў са згоды апостальскага пасаду. І гэта рацыё студыёрум павінна акрэсліваць найважнейшыя прынцыпы, а таксама агульныя нормы адукацыі, прыстасаваныя для пастаральных патрэбаў кожнага рэгіёна або кожнай правінцыі. Вось тут, канешне, трэба адразу звярнуць увагу на тое, што наогул кодэкс гаворыць, што павінна быць у семінарыйнай фармацыі 2 гады філасофіі, 4 гады тэалогіі, вось і гэтак далей, але ўсё ж такі ва ўсім свеце жывуць розныя людзі з рознымі традыцыямі, з рознымі таксама якасцямі, рознымі інтэлектуальнымі, маральнымі, гэтак далей. Вось, і таму тут касцёл у гэтай справе падрыхтоўкі святароў, як бачым, дае даволі вялікую прастору для дзейнасці канферэнцыі біскупаў. То есть канферэнцыя біскупаў кожнай канкрэтнай краіны павінна выпрацаваць свой план, абапіраючыся на агульны план, свой рацыё студыёрум, план падрыхтоўкі святароў, вось, які, канешне, апостальскі пасад павінен зацвердзіць. Вось, і літаральна, як мы, напэўна, многія ведаем, год таму назад быў такі перагледжаны план падрыхтоўкі святароў для Беларусі. Хаця зноў-такі абапіраючыся на агульным плане падрыхтоўкі святароў, які існуе ва ўсім свеце. На чым яна палягае? Перадусім, што быў уведзены гэты першы курс, так званы курс прапедэўтычны, курс падрыхтоўчы для юнакоў, якія збіраюцца прысвяціць сваё жыццё служэнню касцёлу. Вось, зноў-такі, мы ведаем, што касцёл кожны дзень, нешта ў касцеле змяняецца. Змяняюцца людзі, змяняюцца абставіны, змяняюцца часы. Вось, і сёння, аналізуючы сітуацыю касцёла, сітуацыю моладзі ва ўсім свеце, святы пасад прыйшоў да высновы, што такі падрыхтоўчы курс неабходны.
неабходны. Вось у Беларусі усе тыя семінарысты, якія, скажем так, першыя самыя пачаткі ў семінару, яны ўжо залічаны на першы курс гродзенскай міждэцызіяльнай духоўнай семінарыі альбо пінскай семінарыі. Вось. Але яны з'яўляюцца фармальна, яны з'яўляюцца студэнтамі, фармальна яны з'яўляюцца семінарыстамі, хаця згодна вот з гэтым рацыё студыёрам, згодна з гэтым планам падрыхтоўкі святароў, яны адбываюць вось першы год знаёмства з семінарыі, у іншым месцы. І ў нас так было вырашана канферэнцыі біскупаў, што гэта месца будзе Мінск. Вось. І сёння тыя 9 юнакоў, якія былі прыняты на першы курс, вось, яны адбываюць адпаведную падрыхтоўку у такім спецыяльным месцы, якое знаходзіцца ў Мінску. Пасля канікул яны ўжо пойдуць, пасля летніх канікул маецца на ўвазе, калі перайдуць на другі курс, кожны з іх ужо пойдзе у тую семінарыю, да якой ён, скажем так, у якую ён быў прыняты. Альбо гэта гродзенская міждэцызіяльная духоўная семінарыя, альбо калі семінарыст з пінскай дыяцэзі, то гэта пінская духоўная семінарыя. Вось. І акрамя гэтага, наступны канон гаворыць аб тым, што кожная семінарыя, акрамя рацыё студыёрам, акрамя плана падрыхтоўкі святароў, павінна мець свой уласны распарадак. Распарадак ужо зацверджаны дыцэзіяльным біскупам. Або калі гаворка ідзе аб міждыцэзіяльнай семінарыі, усімі зацікаўленымі біскупамі. Гэты парадак павінен прыводзіць нормы плана падрыхтоўкі святароў у адпаведнасць з канкрэтнымі абставінамі і больш падрабязна адкрэсліваць перадусім тыя пункты дысцыпліны, якія датычаць штодзённага жыцця семінарыстаў і парадку ўсёй семінарыі. Тут, напэўна, каб прасцей можа сказаць, это патрабаванне права, варта усвядоміць сабе, што ёсць агульны план падрыхтоўкі святароў для, напрыклад, для дыцэзіі Беларусі. Вось, канешне, кожная семінарыя яшчэ мае свой распарадак. Пачынаючы ад таго, колькі трэба ўстаць, у колькі святая імша, у колькі пасля снядання, у колькі лекцыі, калі абед, калі там час на прыватную малітву, калі час на прыватную працу, калі час на адпачынак, калі можна выйсці ў горад і гэтак далей, гэтак далей. Гэта ўсё распісана, ужо, конечно, не ў рацыё студыёрам, да, то есть ужо не будзе апостальскі пасад займацца тым, у сколькі клерыкам устаць, у 5:45 ці ў 6:15. Вось. Гэта ўжо, конечно, распарадак зацвярджаецца дыцэзіяльным біскупам. Зноў-такі, улічваючы розныя абставіны. І тут, напэўна, можна, як такі спецыяльна назваў тэрмін 5:45 і 6:15, наогул семінарысты ўстаюць, конечно, рана. Вось. І літаральна некалькі дзён таму назад, едучы тут па Беларусі па справах, у цягніку, вось, адна жанчына са мной сядзела разам, убачыла, што святар, трошкі пачалі гаварыць на розныя пытанні, нам было ехаць разам 2,5 гадзіны. Вось, і сярод розных пытанняў, якія яна задавала, кажуць, я ўсё разумею, чаму вы так рано стаіце? У сэнсе. Вось, нехта там недзе чытала, ці нехта і расказаў, я ўжо не памятаю, што вось семінарысты стаіць ледве там не ў 5 гадзін раніцы, ужо там 6 моляцца, гэтак далей, гэтак далей. Вось, скажу так, як выкладчык семінарыі, што ў 5 гадзін раніцы не ўстаюць, вось, стаюць трошкі пазней, часцей заўсёды 6:30, вось, такі час, не скажу, што зусім ранні. Вось, сёння раніца ехаў на святую імшу, адно месца у 6 гадзін раніцы выязджаў з катедры, то ўжо рух у горадзе быў, то есть не значыць, што зусім не ўсе спяць у 6 раніцы ўжо. Вось, але, канешне, у плане падрыхтоўкі святароў і ў распарадку семінарыі ёсць абавязковыя пункты на кожны дзень, якія павінны адбыцца. То есть перад тым, як распачаць лекцыі, якія звычайна распачынаюць на 8:39, яшчэ ёсць час на святую імшу, это 45 минут мінімум, гадзіна амаль што, падрыхтоўка да святой імшы, медытацыя над Божым словам. І таксама на пачатку, абудзіўшыся, трэба, скажем так, пэўныя і гігіенічныя працэдуры правесці кожнаму чалавеку. Вось. Адразу на піжаму сутану не адзенеш, не пойдзеш. Вось, поэтому ўсё это патрабуе адпаведнага часу. І ўсё такім чынам разлічана, што сапраўды нават пад'ём не адбываецца там у 8 ці ў 9 раніцы, бо пасля ўсё змесціцца і полдня прападзець альбо больш. Вось, але гэта не азначае, што, не ведаю, семінарыі нейкім чынам там мучаюць юнакоў, што яны бедненькія, не могуць выспацца альбо што-небудзь яшчэ. Не, гэта ўсё сапраўды прыводзіцца ў такое
нармальны распарадак дня. Больш таго, нават уже ведаючы і па сваім святарскім вопыце, вось ёсць там малітвы брывіяры ўжо як у святара, ведаеш, калі рана не памолішся, там перад святой імшой, перад снядання, пасля вось дзённыя абавязкі настолькі моцна чалавека, скажем так, займаюць, што цяжка на працягу дня знайсці месца і час на такую, скажем, нармальную малітву. Все-таки святар мае абавязак і брывіяры, і святой імшы і так далей. Вось таму, найлепей, не найлепей, можа, хто на парафіях працуе трошкі інакш гэта ёсць, вось, але у маім жыцці я ўсё ж такі з раніцы молішся брывіяры, молішся святую імшу, вось, і пасля, конечно, гэта таксама патрэбен час, но прыходзіцца уставаць раней, поэтому тут нічога страшнага гэтым няма. Таксама вось гэтыя распарадкі датычаць іншых справаў. Канешне, калі ёсць нейкі, напрыклад, дзень, ці 2 дні, у залежнасці ад семінарыі, калі семінарысты могуць выйсці ў горад, нейкія свае справы там вырашыць. Ці там у магазин схадзіць, нейкія сабе рэчы купіць, там на пошту схадзіць, нейкі ліст камусьці адправіць. Кожнага могуць быць свае справы, тут не трэба ні перад кім па сутнасці тлумачыцца, куды я пайду, што буду рабіць. Ёсць для гэтага час. Але зноў, так як семінары гэта установа, скажем так, закрытага тыпу, час на ўсё ёсць свой адпаведны. Таксама ёсць час пасля абеда на прыватнае навучанне. Семінарыст можа пайсці там у бібліятэку, можа дома нешта, у пакоі нешта пачытаць, падрыхтавацца да лекцыі, можа нейкія там дамашнія заданні даюць, усякае бывае. Усё гэта распісана ў такім распарадак, які зацвярджаецца кожны раз дэцызіяльным біскупам. Вось, далейшае прадпісанне гаворыць аб тым, што і духоўная фармацыя семінарыстаў, і таксама інтэлектуальныя падрыхтоўкі павінны гарманічна злучацца і накіроўвацца да таго, каб семінарысты, кожны згодна з уласнымі здольнасцямі, разам з адпаведнай чалавечай сталасцю здабывалі таксама дух Евангелля і цесную сувязь з Христом. То есть тое, пра што мы ўжо па сутнасці ўзгадавалі, то есть уся фармацыя поўнасцю інтэлектуальная, пастаральная, духоўная і чалавечая, яны ўсе павінны прывесці да таго, што ўсё ж такі вось гэты юнак, які прыйшоў у семінары, можа пасля школы, можа пасля універсітэта, за гэтыя гады фармацыі сапраўды як найлепш падрыхтаваўся да служэння касцёлу, то есть пазнаў дух Евангелия, пазнаў сувязь з Христом і з касцёлам. Праз духоўную фармацыю семінарысты павінны стаць здольнымі для плённага выканання пастырскай паслугі і выпрацаваць у сабе місіянерскі дух, разумеючы, што паслуга, якая выконваецца заўсёды з жывой верай і любоўю, прычыняецца да іх уласнага асвячэння. Няхай таксама вучацца выпрацоўваць тыя цноты, якія маюць вялікае значэнне ў чалавечым грамадстве, каб набыць магчымасць дасягнуць належную адпаведнасць паміж каштоўнасцямі чалавечымі і звышнатуральнымі. То есть гэты канон гаворыць аб тым, да чаго імкнецца духоўная фармацыя чалавека. Канешне, трэба разумець, і это ўжо больш справа дагматычнай тэалогіі, можа маральнай у пэўным сэнсе, што, канешне, праз святара Хрыстус заўсёды ў сакраментах дзейнічае. Нягледзячы на асабісты стан святара, калі святар удзяляе сакрамент хросту, ці спавядае, ці цэлебруе найсвяцейшую Эўхарыстыю, Хрыстус дзейнічае. То есть чалавеку грахі адпускаюцца, і хлеб і віно становяцца целамі крывёю Хрыста, гэта ўсё праўда. Але ўсё ж такі не павінна быць так, як мы неаднойчы чуем, што святар таксама сам павінен асвячацца праз гэтае дзеянне. Святар сам павінен быць прыкладам такога духоўнага жыцця, і да гэтага таксама кіруецца гэта вось духоўная фармацыя. Далей, на што яшчэ кодэкс звяртае ўвагу, што семінарысты павінны атрымаць такую фармацыю, каб прасякнутая любоўю да Христовага касцёла, звязаныя пакорай, сыноўнай любоўю з рымскім пантыфікам, наступнікам святога Петра, былі прыхільныя уласнаму біскупу і, як верныя яго супрацоўнікі, разам працавалі са сваімі братамі. Праз сумеснае жыццё ў семінарыі, дзякуючы дружбе і лучнасці з іншымі, павінны падрыхтавацца да братняй еднасці з дыяцэзіяльным прэзбітэрыем, якога ўдзельнікамі будуць у службе касцёла.
Тут, як мы бачым, права звяртае ўвагу на чарговы элемент, вельмі важны элемент у святарскім служэнні, гэта адзінства прэсбітэры, як мы кажам, то есть адзінства і братэрства святароў дыяцэзіі. Перадусім, як мы чулі, кодэкс звяртае ўвагу на элемент паслухмянасці рымскаму пантыфіку, як найвышэйшаму пастыру касцёла, і свайму уласнаму дыцэзіяльнаму біскупу. Вось. Таму што і калі хтосьці ўдзельнічаў у сакраменце пасвячэння, там заўсёды вось перад біскупам кандыдат складае гэту прысягу вернасці і пашаны. Біскуп перад тым, як прыняць удзяліць сакрамент пасвячэння, пасля таго, як ужо адказнасць за фармацыю, ці это рэктар, ці это нейкі іншы святар ад імя касцёла просіць біскупа ўдзяліць нашаму брату сакрамент пасвячэння. Біскуп пытаецца, ці годны, ці не годны, чытаецца адпаведная формула, і пасля біскуп задае кандыдату пытанне, ці хочаш ты асвячаць сваё жыццё, ці хочаш цэлебраваць літургію гадзінаў, ці хочаш узрастаць у святасці, і гэтак далей, гэтак далей. І астатняе пытанне заўсёды ёсць, калі кандыдат ужо падходзіць да біскупа, укленчыўшы, укладае свае рукі ў рукі біскупа, і біскуп яго пытаецца, калі гэта ідзе пасвячэнне святара ў сваёй дыяцэзіі, ці абяцаеш мне і маім наступнікам пашану і паслухмянасць. Калі гэта іншая дыяцэзія, то там пытанне, ці абяцаеш дыцэзіяльнаму біскупу пашану і паслухмянасць. То есть гэты элемент паслухмянасці і пашаны біскупу як свайму ардынарыю у святарскім служэнні справа вельмі паважная. Без паслухмянасці з касцёла просто атрымаецца нейкі базар, як кожны сам сабе будзе нешта рабіць, і невядома да чаго можа гэта ўсё прывесці. Бо Хрыстус так устанавіў касцёл, устанавіў намесніка Пятра, сённяшняга святога айца, калегію біскупаў, якія зноў-такі могуць дзейнічаць толькі разам са святым айцом і ніколі без яго. Бо мы ведаем, мы ўжо казалі, што біскупы таксама іншых хрысціянскіх касцёлаў, напрыклад, праваслаўныя, і не з'яўляюцца біскупамі, сапраўднымі біскупамі, але яны не з'яўляюцца членамі калегіі біскупаў, і таму, што яны не дзейнічаюць у адзінстве з наступнікам святога Пятра. І гэтае адзінства, гэтае братэрства і паслухмянасць настаяцелям, гэта тое, што зноў-такі будуе касцёл, зноў тое, што будуе прэсбітэрый, і да гэтага таксама трэба вучыцца ў семінарыі, да гэтага накіроўвае фармацыя семінарыстаў. Гэта тут не гаворка ідзе аб нейкім сляпой непаслухмянасці, як часамі это можа здацца. Не толькі сапраўды у духу пашаны, бо ўсё ж такі мы верым, што праз нашых настаяцеляў, праз біскупа перадусім сам Бог дзейнічае. Гэта справа таксама да іх трэба і варта прызвычайвацца. І наступны элемент — это, канешне, братэрства святароў у дыяцэзіі. Не бывае так, скажам, бо святары таксама людзі, і нікуды ад гэтага не дзенешся, не бывае так, што ўсе святары ў дыяцэзіі з'яўляюцца сябрамі паміж сабой. Бывае па-ўсякаму ў жыцці, але тут права не гаворыць аб тым, каб усе былі сябрамі, а гаворыць аб том, што мы ўсе павінны быць братамі. Браты бываюць розныя, але сам факт, што пагледзячы на святароў, якія збіраюцца, напрыклад, дзень засяроджанасці, учора ў катэдры быў, ці таксама Вялікі чацвер, калі ўсе святары дыяцэзіі збіраюцца разам, гэта наша сям'я, святарская сям'я, наша архідыяцэзія. У гэтай дыяцэзіі кожнаму святару прыйдзецца працаваць некалькі дзесяткаў гадоў, калі ўсё будзе добра. І поэтому да гэтага таксама трэба імкнуцца, да гэтага трэба дарастаць, бо з дыяцэзіі нікуды не дзенешся. Ёсць моманты, што можна перайсці ў іншую дыяцэзію, перайсці ў закон, мы пра гэта некалі будзем размаўляць яшчэ. Але па сутнасці у жыцці нармальнага святара, скажам так, ён прызначаны для служэння там у Мінска-Магілёўскай, напрыклад, архідыяцэзіі, і ён тут будзе служыць усё жыццё. Сёння ў адной парафіі, заўтра ў другой, паслязаўтра, можа, ў курыі будзе працаваць, але з тымі самымі людзьмі. І тут касцёл — это не фірма, якая можа звольніць свайго працаўніка.
Вось гэта святары, гэта на моцы сакраменту пасвячэння мы, скажем так, сказаныя адно на аднаго і разам павінны ў дыяцэзе працаваць. І поэтому, калі няма духа гэта братэрства, адзінства, сапраўды можа быць вельмі цяжка. Вось і да гэтага касцёл таксама заахвочвае фармаванне менавіта у семінарыстаў такога паняцця адзінства, братэрства паміж прэзбітарамі дыяцэзі, ну і, канешне, пашаны і паслухмянасці да біскупаў і рымскага пантыфіка. На што далей звяртае ўвагу кодэкс у справах фармацыі, што цэлебрацыя святой імшы павінна быць цэнтрам усяго жыцця семінарыі. Каб семінарысты, удзельнічаючы штодзённа ў любові Хрыста, чэрпалі перадусім з гэтай найглыбейшай крыніцы сілу духа для апостольскай працы і для свайго духоўнага жыцця. То есть цэлебрацыя святой імшы. Я уже трошки успомніў, канешне, такого, скажем, шчыра такога абавязку юрыдычнага кожны дзень быць на святой імшы нема. Таксама, як у святара, калі мы разважалі пра сакрамент Эўхарысты, мне казалі, што святар абавязаны кожны дзень цэлебраваць святую імшу. Толькі ёсць такое вельмі настойліва рэкамендуецца, то есть такое настойлівае заахвочванне і зноў-такі не прымус, не прымус удзелу ў святой імшы, толькі сапраўды Эўхарыстыя, як гаворыць дакумент Другого Ватыканскага сабора, з'яўляецца крыніцай і мэтай усяго хрысціянскага жыцця. З Эўхарыстыі, з прыняцця цела Хрыста ў сваё сэрца, я, як хрысціянін, як святар, сапраўды чэрпаю сілы для плённага служэння. Калі не маю Эўхарыстыі, сапраўды ўжо бачыш нешта, нечага не хапае на працягу дня. І такая пастава зноў-такі павінна фармавацца ў семінарыстаў. Не з прымусу, не з таго, што павінен, толькі уласнае жаданне асвячэнню. Уласнае жаданне, сапраўды, калі семінарыст, дзень, два, усякае можа здарыцца, а калі месяц, другі, яму не трэба Эўхарыста. То есть пытанне, што чалавек робіць у семінарыі. Сапраўды пытанне, ці хоча ён стаць святаром, ці нейкую сваю палітыку праводзіць, і нейкі час патрабуе для таго, каб, скажем, правесці час у гэтай духоўнай навучальнай установе. Таму Эўхарыстыя сапраўды з'яўляецца крыніцай сілы для апостольскай працы кожнага святара. Не толькі святара, мы ведаем, што многія свецкія людзі таксама стараюцца часта, нават некаторыя людзі штодзённа удзельнічаць Эўхарыстыі, і гэта зусім не старэйшыя бабулькі, скажу, як часамі кажуць, чалавек на пенсіі, няма чого рабіць, у касцёл сходзіш. Не, цэлебруючы святую імшу, асобна это бачна па святых імшах ранішніх у мінскіх касцёлах. Я вельмі люблю гэта імшы цэлебраваць. Бачна, што людзі перад працай прыходзяць на Эўхарыстыю, спаткацца з Хрыстом, прыняць святую камунію, каб сапраўды у жыцці мець сілы, мець сапраўды гэтай духоўнай сілы. Гэта справа вельмі важная. Наступнае. Семінарысты павінны вучыцца цэлебрацыі літургіі гадзінаў, якой Божыя слугі ад імя касцёла моляцца Богу не толькі за ўвесь давераны ім народ, але таксама і за ўвесь свет. Разважаючы аб пасвячальным заданні касцёла некалькі месяцаў таму назад, мы казалі аб тым, што кожны святар, больш таго, кожная духоўная асоба мае абавязак поўнасцю маліцца літургіяй гадзінаў. Літургія гадзінаў – это спецыяльная малітва касцёла, якой кожны святар кожны дзень моліцца. Гэта 5 кананічных гадзінаў на працягу дня. І, канешне, да гэтай малітвы трэба прызвычаіцца, бо яна, скажем так, і па часе трошки такая доўгая. Зараз, можна, конечно, зараз сесці, адчытаць усё, але ўсё ж такі касцёл рэкамендуе, каб это было асвячэнне адпаведнай пары дня, калі это ютрань, каб яна ў ранішніх гадзінах цэлебравалася, калі это малітва на працягу дня, то есть каб недзе днём, не шпары пад вечар, камплета зусім вечарам, гадзіна чытання яшчэ да гэтага ёсць, таксама і трэба цэлебраваць. Канешне, адразу, скажем, я стану дыяканам, заўтрашняга дня павінен цэлебраваць поўнасцю літургію гадзінаў. Гэта можа быць цяжка, гэтаму трэба вучыцца. І таксама ў семінарыях ёсць такая, скажем, дні, калі нейкія часткі літургіі гадзінаў святары таксама, семінарысты таксама моляцца. Такім чынам, рыхтуючыся прыняць удзел у гэтым чарговым заданні, якое касцёл нясе гэтаму заданне асвячэння, цэлебрацыі літургіі гадзінаў. І зноў-такі, вяртаючыся да літургіі пасвячэння,
пасвячэння ў дыяканы, біскуп перад тым, як запытацца аб паслухмянасці і пашане, заўсёды пытаецца, ці хочаш ты верна і пабожна цэлебраваць літургію гадзінаў за касцёл і за ўвесь свет. Да, то есть гэта пытанне цэлебрацыі літургіі гадзінаў, яно пастаіць разам з пытаннем паслухмянасці, разам з пытаннем аб цэлібаце і іншых справах. Паказвае касцёл, наколькі гэта заданне, якое выплывае з прыняцця сакраменту пасвячэння, зноў-такі вельмі важна. Далей, трэба ажыццяўляць культ Найсвяцейшай Панны Марыі, таксама праз ружанец, духоўныя разважанні і іншыя пабожныя практыкі, праз якія алюмны здабываюць духа малітвы і атрымоўваюць умацаванне для ўласнага паклікання. Да, то есть тое, што мы называем звычайнымі формамі пабожнасці. Это ружанец, это гадзінкі, это крыжовы шлях, это нейкія іншыя набажэнствы. То есть тое, што зноў-такі дапамагае чалавеку наблізіцца да Хрыста. Тое, што дапамагае чалавеку сапраўды перажываць пэўныя элементы жыцця Найсвяцейшай Панны Марыі, калі мы пра ружанец гаворым, калі гаворым пра нейкія іншыя практыкі. То есть гэтага таксама нельга занядбоўваць. Духоўнае разважанне, духоўнае чытанне. Сёння, можа, трошкі такі папулярным становіцца заніканне гэтых спраў, на жаль. У некаторых нават краінах свету людзі не ведаюць, што такое ружанец, як на ім трэба маліцца. Але, тым не менш, кодэкс да гэтага заахвочвае, і скажу, што ў нашых семінарыях такая менавіта малітоўная праца, яна даволі моцна распаўсюджана. Таксама алюмны павінны прызвычайвацца да частага карыстання сакраменту пакаяння. І рэкамендуецца, каб кожны меў кіраўніка свайго духоўнага жыцця, выбранага добраахвотна, перад якім мог бы з поўным даверам адкрыць сваё сумленне. Аб свабодзе выбара духоўнага кіраўніка я ўжо сёння ўспамінаў. Заўсёды павінна быць магчымасць у семінарыста выбраць нейкага святара. Канешне, гэта не павінен быць святар, які жыве там за 1000 кіламетраў, бо не наездзішся. У разумных межах, каб была магчымасць ім сустракацца, каб была магчымасць паспавядацца, каб была магчымасць таксама нейкую духоўную размову правесці. Гэта ўсё у гэтых справах касцёл тут дае свабоду семінарыстам. Канешне, ўсё у пэўных межах, я ўжо сказаў. Наступнае, штогадова семінарысты павінны удзельнічаць у рэкалекцыях або духоўных практыкаваннях. Гэты абавязак таксама пасля ўжо будзе датычыць і святароў. Кожны святар павінен раз у год удзельнічаць у рэкалекцыях. Канешне, не весці, бо мы ведаем у нашых парафіях, што святары вядуць рэкалекцыі часцей за ўсё, это вялікі пост ці адвент. Але тут гаворка ідзе аб удзелу ў рэкалекцыях. То есть не я праводжу рэкалекцыі, а я удзельнічаю ў рэкалекцыях. Для семінарыстаў такі люкс ёсць заўсёды, што да іх у семінарыю прыязджаюць святары, там некалькі дзён, звычайна 3-4 дні, праводзяць рэкалекцыі, яны звычайна адбываюцца ў поўнай цішыні, ёсць магчымасць на малітву, на споведь, на іншыя духоўныя рэчы. Ужо будучы святаром, канешне, часамі трэба сабе задбаць аб гэтым часе рэкалекцыі, трэба недзе паехаць. Дыяцэзіі праводзяць таксама для святароў рэкалекцыі. Камусьці яны пасуюць, камусьці не пасуюць. Тут у нас права даволі, скажем, ліберальнае. Можна выбраць, куды паехаць на рэкалекцыі, але на працягу года кожны святар павінен удзельнічаць у такіх рэкалекцыях і прывесці адпаведны дакумент, адпаведную спраўку, даведку. Калі гэта не былі рэкалекцыі ў нас у дыяцэзіі, даведку, што святар сапраўды там на рэкалекцыях быў. Канешне, праверыць з духоўнага пункту гледжання, што ён там рабіў, мы не можам. Але сам факт, што быў, гэта таксама ўжо адпаведную папачку, адпаведную месца, я эту паперку пакладу. Далей. Наступны канон 247 гаворыць аб тым, што праз адпаведную падрыхтоўку семінарысты павінны падрыхтавацца да захавання цэлібату і навучыцца яго цаніць як асаблівы Божы дар. Мы ведаем, што святары, каталіцкія святары жывуць у цэлібаце. Яны добраахвотна прымаюць гэты Божы дар, сапраўды Божы дар жыцця, поўнасцю прысвяціўшы сябе Пану Богу. Напэўна, пра цэлібат ужо была сказана не адна канферэнцыя, не адны рэкалекцыі. Тут казаць можна вельмі многа. Але сапраўды, калі да цэлібату падыходзіш як да Божага дару,
намного лягчэй яго перажыць, чым як да абавязку такой, кажа, бесплатны граціс, купі там 2 пачкі парашка, трэцюю здарма получыш. Да? Прымі сакрамент пасвячэння, ну а табе цэлібат, нагрузку рабі, што схочаш з гэтым. Не, зусім інакш. Да цэлібату варта падыходзіць як сапраўды да Божага дару. Сапраўды Божы дар, які варта цаніць, вось і праз які таксама Бог хоча стварыць нешта ў нашым жыцці. Ну і другі параграф гэтага канона трошкі нагадвае устав воінскай службы. Трэба належным чынам паведаміць алюмну абавязках і клопатах слугоў касцёла, не ўкрываючы ніякія цяжкасці святарскага жыцця. Да, то есть, таксама, напэўна, у святарскай паслузе, як у кожным іншым служэнні, ёсць справы цяжкія, справы, можа, не заўсёды кожнаму чалавеку, як мы кажам, светскаму зразумелыя, гэта таксама нармальна. Вось, але у фармацыі семінарыйнай сапраўды варта аб гэтых рэчах казаць. Да, гэта, напэўна, справа адзіноты, гэта, напэўна, справа адносіны там з іншымі людзьмі. Усё гэта можа быць вельмі нялёгка. Да? Мы ведаем, што праз усё гэта д'ябал таксама можа ўвайсці і намешаць многа-многа розных рэчаў. Поэтому предупрежден, значит вооружен, як гаворыцца. Да? Таму вельмі важна, каб семінарысты падчас сваёй усёй фармацыі сапраўды мелі гэту рэчаіснасць святарскага жыцця, прадстаўлялі перад сабой. Таму і падчас летніх канікул семінарысты выязджаюць на практыкі, на парафіі, працуюць з людзьмі у закрыстах, там, у канцылярыях парафіяльных і гэтак далей, ці на нейкіх у летніх лагерах з дзецьмі і гэтак далей. То есть, каб як мага лепш увайсці, не толькі у тэорыі сядзець, да, што трэба рабіць, як трэба рабіць, але таксама, каб яны маглі увайсці ў гэтую практыку жыцця касцёла, якая таксама ёсць. Далей, падрыхтоўка наступна, мы казалі, камя вось гэтай духоўнай падрыхтоўкі, ёсць яшчэ падрыхтоўка інтэлектуальная. І яна датычыць таго, каб семінарысты разам з агульнай культурай, адпаведнай патрабавання месца і часу, атрымалі шырокія грунтоўныя веды ў дактрынах святых дысцыплінаў, каб, абапіраючыся на іх і кормячы імі сваю веру, яны маглі абвяшчаць вучэнне Евангелля сваім сучаснікам адпаведна са здольнасцямі кожнага з іх. І вось гэта справа датычыць ужо непасрэдна навучання ў семінарыі, да, навучання філасофіі, тэалогіі і іншых дысцыплінаў. Да. Зноў-такі, гэтыя дысцыпліны тэалагічныя сапраўды вельмі цікавыя. Це маральная тэалогія, фундаментальная, дагматычная, святое пісанне, кананічнае права, псіхалогія, педагогіка, гісторыя касцёла. То есть усе гэтыя замежныя мовы таксама. Усё тое, што вывучаецца ў семінарах, яно сапраўды спрыяе, вельмі моцна спрыяе, калі да гэтага падыходзіць адказна. Да, яно вельмі моцна спрыяе таму, што чалавек не толькі добры, пабожны, умее, склаўшы рукі ружанчык, маліцца, гэта вельмі важна, вось, ці казанка сказаць, вось, але сама чалавек ведае прадмет сваёй веры. Да, наколькі мы можам, як людзі, абмежаваныя, нешта ў гэтым сэнсе сказаць. Вось, поэтому вось уся гэта фармацыя інтэлектуальная таксама вельмі важна. Вось, наступны канон гаворыць аб тым, што ў плане падрыхтоўкі святароў, вось гэтым рацыё студыёрум, павінна быць прадугледжана, каб семінарысты не толькі дакладна вывучалі родную мову, але таксама, каб добра ведалі лацінскую мову і валодалі адпаведнымі ведамі ў замежных мовах, якія з'яўляюцца неабходнымі або карыснымі для іх падрыхтоўкі і для ажыццяўлення пастырскай паслугі. Сёння так, свет так пабудаваны, што без ведання замежных моваў працаваць цяжка таксама ў душпастырстве. Працуючы ў Мінску, штогод некалькі нават шлюбаў трэба ўдзяліць на іншых мовах. Я ўдзяляў і па-англійску, і па-італьянску, вось па-польску, па-руску часамі просяць, бываюць усякія, бо вельмі часта нашыя, часцей за ўсё дзяўчыны, знаходзяцца без жаніхоў, кажуць, у краінах заходняй Еўропы, часцей за ўсё каталікі, вось, сем'яў з такімі,
глыбокімі рэлігійнымі традыцыямі, ну і таксама яны хочуць вянчацца, дзякуй Богу, многія вянчаюцца ў нас тут таксама ў Беларусі. Вось, і то есть без ведання замежных моў сапраўды вельмі цяжка бывае, бо з тым чалавекам трэба паразмаўляць, паглядзець ягоны, скажем, узровень ведаў і гэтак далей. Таксама, працуючы ў курыі, нельга без ведання замежных моў. Пастаянна дакументы прыходзяць на італьянскай мове, на англійскай мове. Вось, трэба мовы ведаць. І гэта датычыць не толькі святарскага служэння, гэта датычыць звычайнай адукацыі сённяшняга кожнага чалавека. Вось, бо мы бачым, што іншаземцаў многа на вуліцах нашых гарадоў. Вось, і такім чынам, бывае часамі сорамна, калі чалавек два слова не умее па-англійску сказаць. Вось, поэтому, а тут нават бачым кодэкс кананічнага права заахвочвае семінарыстаў да ведання роднай мовы. Это вельмі важна, бо, на жаль, часта і родную мову ведаем так сабе. Вось, асабліва, калі бачым, як пачнем нешта пісаць, добра, што кампутар выпраўляе некаторыя памылкі. Вось, замежных моваў, і для святара лацінская мова. Да? Канешне, калі мы гаворым пра лацінскую мову, тут не справа ідзе ў тым, каб можа так бегла тлумачыць, бегла размаўляць у ёй, хаця было б супер. Вось, часамі здараюцца нейкія, напрыклад, святыя імшы, дзе многа іншаземных гасцей, і цэлебруюцца на лацінскай мове. Прыязджае нейкі кардынал да нас, ці мы недзе паедзем, можа, у Італію, Францыю. Вось, для такіх сапраўды лацінская мова, асабліва якая ўжываецца ў літургіі, з'яўляецца справа вельмі такой важнай і патрэбнай. Таму яшчэ наш прафесор з лацінскай мовы ў семінарыі казаў: канон 249. Семінарысты павінны ведаць лацінскую мову добра. Так, значыць, ніжэй 4 я вам паставіць не магу, але на 4 трэба навучыцца. І было такое, вельмі шаноўны прафесор быў, некаторыя, рэкорд на нашым курсе быў, адзін хлопец 13 разоў падыходзіў здаваць лацінскую мову, вось, за адзін семестр. Вось, але той сказаў, пакуль добра не навучыцеся, я вас не прапушчу далей, бо рацыю студыёрам і кодэкс кананічнага права гаворыць, што лацінскую мову трэба ведаць добра. То есть пакуль на 4 не навучыцца, нікуды далей не можа быць мовы. Бедны гэты хлопец хадзіў, пыхцеў, але нейкім чынам здаў. Вось. Далей. Вывучаем у дадзенай семінарыі філасофскія і тэалагічныя дысцыпліны могуць выкладацца як паслядоўна, так і адначасова, згодна зноў-такі з падпісаннем рацыю студыёрам. Яны павінны займаць па меншай меры поўныя 6 гадоў, каб на вывучэнне філасофскіх дысцыплінаў былі адведзеныя поўныя 2 гады, а на тэалогію поўна 4 гады. Мы ўжо трошкі пра гэта казалі, біскуп па нейкіх прычынах можа скараціць гэты 6-гадовы срок да 4 гадоў, але так, то есть 2 філасофіі, 4 тэалогіі у гэтых 4 гадах павінны быць, бо усе прадметы, якія права прадугледжвае, семінарысты павінны вывучыць і здаць. Нават калі здараецца так, што гадоў менш павучаецца, у мяне такое было, што так я ўжо прыйшоў у семінарыю з тытулам магістра, вось, то была магчымасць, рэктар прапанаваў перайсці адразу з 3 курса на 5. Вось, але за 4 курс трэба было ўсё здаць. Конечно, это была нагрузка, трэба было самастойна вывучаць некаторыя там трактаты, там элементы права і гэтак далей. Але далося, вось, але, то есть, значыць, гэтыя дысцыпліны нельга было выкінуць. Не то, што прыйшоў у святарства, сказаў, што я на 4 курсе не вучыўся, таму пра шостым нічога не раскажу. Альбо пра дагмат, аб Божай ласцы, харыталогіі нічога не скажу. Да? Бо я тады не вучыўся. Не, трэба правесці поўнасцю ўсю адукацыю. Вось, на гэтым мне ўжо паказваю, што час у нас заканчваецца. Вось, я шчыра дзякую ўсім за ўвагу. Вось, і спадзяюся, у наступных нашых перадачах мы працягнем гаворку аб духоўных асобах, яшчэ трошкі пагаворым пра семінарыю і пасля перайдзем да іншых справаў, правоў і абавязкаў, якія звязаны з духоўнымі асобамі. На сёння з вамі развітваюся, пахвалёны Езус Хрыстус. Вы слухалі перадачу «Кодэкс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.